Вітанкі, вітанкі. Ну, бачу, каточка. Крвічанка сьогодні ганяє. Я. Ватафака. І все. Некая спокойная неделя. Так, стрим-ідзе, бачу. Проверка чатику. Затрымка ёсць, але пакуль што невялічкая. Вітанкі, Алексеевич Бро, вітаначкі. Дзень 61. Нагадаю, што ў мінулы раз мы скончылі на тым, што нас адлупашылі, адбуцкалі птушкі. Больш таго, птушканяты. Во. А воно прилетело. Вітанкі дэкамацыі. Иди в сраку. Иди в сраку. Так. Приемно чуть. Вядома, працягвай. Так, у сувязі з тым, що у нас праблемы з птушкамі, що мы зараз зробім? Мы зараз возьмем 3 каністры паліва. Для чаго? А для таго, каб нарабіць коктейляў Молотова. Учора напрыканцы стрыму мы даведаліся, што коктейлі Молотова дуже добра працуюць. Пустая пляшка Йо, а поўнай няма? Нет. Яшчэ можна взять. Все, пошли рабіць Молотовы. Так, у нас 11 пляшек. Пустых и 2 полные. Капец, на 1 Молотов трэба паў каністры. Ні халеры сабе. Вітанкі Рогана. Так, эти. Тости зеленая. Яблык. Сённяшні махляр, сёння без махлярства, сёння зялёны яблык. Гэта, вядома, не агурок, але ўжо яблык. Шо? Так. Давай ты ўсё, што хочаш распавесці, распавядзеш зараз. Всі вітанкі ад Ніндзі. Дарэчы, неблагі яблык. Так, дубальтоўку одну пакінем, одну возьмем. І працягваем, значыцца, рабіць коктейлі Молотова. Вось у нас ужо ёсць 2 стака. Зробім вось так, зробім вось так. Табе таксама вітанкі. Выдатна. Чакаем. Дарэчы, ўжо можна пачынаць мне накідваць. Ось Алексеевич Бро свой відос скіне, і яшчэ, вядома, усе іншыя таксама могуць прапанаваць якія-небудзь відосы. У тым сэнсе, што я нагадваю, што першыя дні студзеня мы будзем адпачываць, будзем глядзець фільмы, запрапанаваныя вамі відосы з ютубчыку і усялякае гэткае рабіць. Так, пакуль што, мабыць, хопіць. Кіслародны балон. Мы яго цягаем з сабой, але па адчуваннях ён нам насамрэч не трэба. А ось
Срыдлёўку мы пакідаць не будзем. Вось ці варта яе рамантаваць? Халера, у нас не той, каб шмат засталося металалому. Мабыць, пакуль што не будзем рамантаваць. Так, ліхтарык на месцы. Ці набылі мы батарэйку? Так, здаецца, набылі пігулкі, яйка, тудема-сюдема, тое-сёе. Можна набыць гадзіннік. Цяпер 300 гэта самага. 300 рэпутацыі для нас дужа няшмат. А ось запасны гадзіннік на той выпадак, калі мы зноўку памрэм і згубім свой гадзіннік, спатрэбіцца. Skyrim. Ну вось, калі б быў Skyrim, але вось у гэткім сеттынгу, у сеттынгу Дарквуду, то, магчыма, гэта была б моя улюбёная гульня. Ну, вядома, яшчэ з механікамі і з Дарквуда, і з Лонгдарку. Так, давайте захаваемся, дарэчы. Генератары выключаны. Так, я ведаю, што там ёсць беларусізатор. Памятаю, у Янвеля моцна ганяла, здаецца. Так, добрай раніцы. Метро. Халера. Я забыўся на лямпу. Крыўдна. Думаю, штосьці забыўся. Забыўся лямпу. Так, і вось мы зноўку у птушыным каралеўстве, дзе нас моцна не любіць, і тое ўзаемна. Бярэм. Калі мы заходзім туды, вось гэтая халера закрываецца. І на гэтым усё. Нам трэба знайсці месца, дзе мы памёрлі, таму што на нашым трупе... во! На нашым трупе гадзіннік, набойчыкі, усялякія адмычкі. Божух, наколькі набойчыкаў. І мне падаецца, у нас усё ж таки была лямпа. Птушка. Що ти так гучно кричиш? Осторожно йдем. Хутчэй за ўсё, зараз мы таксама памрэм. І наступнага разу. І наступнага. Я так падазраю, што гэта найнебяспечнейшая лакацыя ўвогуле. Божухна.
Трошки отойдем і пераставім бліжэй тыя малутавыя, што засталіся. Усіх дыназаўраў спаліць. Дыназаўрафоб. Нейкія супер непрыемныя гукі чую я. Хтосьці штосьці зламаў. Пайшоў халера дождж. Ну таму што відавочна нам не хапала праблем. Цяпер яшчэ дождж. Яшчэ птушкі. Яшчэ птушка. Ідзі сюды. Мінус 2 птушки. А, где ты там? Скотыняка трошки покусала. Сякера. Холера. А! А где ты там? Зникла. А, я шептушка. Я шептушка. Хух. Протягиваем рубать птушек, покуль что поспехово. Напружено, що пипец. Трошки похилимся. Броні засталося трошки. Дуже трошки броні засталося. Так, бачу двох птушок. Мінус птушки. Ох, божух, напужал. Так, ретрит. Я подпалился. Ох, выдатно. Давайте под дождь, хутенько. Слухайте, працує. Десять там идея ведьмарка. Мы поспели ей побачить. И сбегли.
вунь яна. Цікава, ці падпаліліся? А, птушаняты падпаліліся, я бачу, як яны гараць. Не, тут наадварот, я заўважыў, што ось ёсць вядзьмарка, калі яе забіваеш, з яе вылазяць птушаняты. Таму ідэальна карыстацца менавіта коктейлем Молотова. Столькі усялякіх... А, бляха, яшчэ птушаняты, бачце. І там яшчэ. Тут няма. А! Скотыняка якая. А, я бачу там заплечнік. Заплечнік бачу. Мінус птушка. О, коктейль Молотова, выдатна, нотатка. Яшчэ адзін звар'яцеў, ужо другі гэтага месяцу. Так, гадзіннік не ідзе. Можна выдохнуть. Почитать. Арган спужаная. Ну, тут у нас такая ситуация. Skyrim, гэта Fallout 3 з сярэднестагоддзевым сеттынгам. Ну так, гэта ж одна і тая ж кампанія распрацоўвала. То бок яны ўзялі сеттынг старых Falloutаў і наклалі на Skyrim, і ось атрымаўся Fallout 3. Так. У сяле выросла тое жудаснае дрэва. Дзікуны швэндаюцца каля нашых сховішч. Адкуль яны ведаюць пра нас? Яны ж звар'яцелыя, нават ледзьве гавораць. Жыхары сяла в нашаму сектары да гэтага дня нічога не падазраюць. А гэта ўжо будзе за 10 гадоў. Стэфан казаў мне, што ў сектары побач з'яўляюцца кабаны. Вось кабаноў мы, дарэчы, не бачылі. Пераважна каля сховішча побач з уваходам да тунелю. Жорстко. Ну так, вядома. Fallout 3 для мяне быў першым Fallout'ам. Але потым я знаёміўся з другім, з трэцім. І дужа хутка зразумеў, што насамрэч бляха, там яшчэ. Найлепшы Fallout гэта другі і першы. Мінус птушачкі. Спадзяюся, вядзьмаркі тут не будзе. Слухайце, можа захаваем. Давайте захаваем на празапас адзін. А, бачце, ёсць тут вядзьмарка. Ох, не дарма. Рэт. Птушачкі гараць, вядзьмарка гарыць. А, халера! Не ўсе птушачкі гараць. Зусім не ўсе. Рэт. Не дастаю.
А, дождь скончыўся, таму стало трошки прасцей. Трошки святлей стало. Частка птушак усё ж таки згарэла. Бліскучы каменьчык. Хутка ўжо вечар, нам трэба выбірацца адсюль. А! Ідзі ў сраку. Божухна, як страшна. Такое непрыемнае месца, але такое халера насычанае. Там хтосьці грукае, але туды мы не пойдзем. Спачатку трэба даць рады з вось гэтай. Трэба паспець да хаты. Як цябе вырубіць? Слухайте, яно захрасла? А, ці можна там просунуться? О, можна просунуться. Ну, давай просунься. Холера. Мы ж зараз тут гэткім чынам загінем. Магчыма, гэта будзе першая ноч, калі мы не паспеем да хаты да таго, як здарыцца ноч. Да каб цябе. Ну гэта відавочна мусіць быць праход, зрэз. Сувайся! Як працуе вось гэтая халера? О, ўжо змяняецца святло. Як працуе... О, скрыня. Яшчэ скрыня. Щось я не разумею. Ну, бляха, ну так крыўдна. Да я ведаю. Шановны, я ведаю. Але я не магу. Можна паспрабаваць прабегчы, але ўжо позна. Ну, то бок прабегчы тым шляхом, якім мы прыйшлі. Воу. Щосьці мяне глюканула.
А, і нават гэта не атрымаецца, таму што там праход заблакаваны таксама. Вау, а тут нас не было. Там ж праход заблакаваны вось гэткім жа наростам. Во, вось. Таксама праход, таксама нельга прайсці. Карацей, шаноўныя, усё, што мы можам, гэта памерці дзесьці бліжэй да ўваходу, такім чынам, каб прасцей было знайсці наш лут. Мы, вядома, паспрабуем выжыць. Напрыклад, мы вось возьмем фаер, возьмем паходню. Гэта будзе наша першая ноч не дома. Вітанкі, вітанкі, Пербай. Ну так, горш не стане. О, шо гэта? Шо гэта? Нас зжерла літаральная зямля. Нас просто зжерла зямля. Але яна нас зжерла нейкім асаблівым чынам. То бок у нас броня засталася, ну, не цэлая, але яе не стала менш менавіта ад гэтага, ад ночы. Карацей, вось цяпер мы даведаліся, напрыканцы гульні мы даведаліся, што адбываецца ўначы. Жарэм штосьці зялёнае. Затое у нас адмычкі засталіся. Застаўся адзін гадзіннік. Так, батарэечкі нам трэба. У сувязі з тым, што нас дома не было, нічога дома мы не вытрацілі на той, каб абараняцца. То бок у нас усё засталося як і было. Усе капканы на месцы. Всё на месцы. Насамрэч выдатна. 1000 хвастоў за маленечкую лустачку. Ну, слухайце, узнагарода штосьці зялёнае і яшчэ больш-менш нармалёва, але калі я буду вымушаны на рэгулярнай аснове трымаць у сябе дома ківі, ну вы здзекуецеся. Нават проста штосьці зялёнае перыядычна бывае цяжка знайсці. А тут трэба канкрэтна ківі. Ну, не гэта самае. Не перабольшвай. Робіце з мяне зусім ужо нейкага вырадка. Я літаральна заўчора халера ківі еў. Ківі, натуральна ківі. А тут, ой, будзе 100к за маленечкую лустачку. Ой. Не пазаўчора, а калі? Я ўжо не памятаю. Мой мозг выціснуў з памяці
Гэта траўмуючы ўспамін. Так, інвентар нам трэба пакінуць не моцна забітым, таму што нам трэба будзе забраць зараз шмат з таго, што мы пакінулі у выглядзе нябожчыка у птушыным каралеўстве. Так, бутэлькі, пігулкі. Трошки вытрацілі пігулак, ужо добра. Набойчыкаў пісталет хапае, усяго насамрэч хапае. Што яшчэ можам ухапіць карыснага? Можна зрабіць запас паліва, бо мы яго вытрацілі сур'ёзна. Газіннік у нас застаўся. Давайте возьмем яшчэ дошак і цвікоў. Маленькія танюсенькія кавалачкі. Там былі кавалачкі, па-першае, таўстенныя. Па-другое, нават калі прыдзірацца да кавалачкаў, можна ж сфармуляваць інакш. Гэта было 2 цэлыя парэзаныя ківі. 2 цэлыя парэзаныя ківі. Так, гадзіннік, эмбрыён, лялька. Всё як трэба. Капканы на месцы. У дома ўсё добра. Ну, значыцца, вяртаемся да птушак. Батарэйкі я там пакінуў. Батарэйкі забяром. Пабеглі, атрымліваецца. Як ты працуеш, гаўна кавалак? Вось як ён працуе. Калі ён адкрываецца, калі закрываецца. Ай-яй-яй. Любяць людзі здзекавацца. Абы гадасць сказаць стрымеру. Класіка. Як працуе гэты нарост? Калі ён адкрываецца, калі закрываецца? Чаму зараз я на яго гляджу, ён адкрыты? А на тыя, калі я гляджу, яны закрываюцца. У вас і сведка я... гэтую сведку я ведаю. Гэтая сведка першая, калі трэба паздзекавацца з мяне. Гэта галоўнае хобі. Яна кажа, што ёй на хобі гэта кніжкі чытаць, насамрэч не. Насамрэч галоўнае хобі гэта здзекавацца. Я нават пайду ў Google і спытаю ў Гугла, як працуюць гэтыя наросты, таму што тут ж мусіць быць нейкі сэнс. Калі яны спрацоўваюць, калі і не. Darkwood Wiki. А гэта чым гэта будзе лічыцца? Лакацыяй ці персанажам ці чым? Pages. На вікі Дарквуда 670 сторонок. Ні халеры сабе. Гэта у нас не Aggressive Creatures, не Event Location. Event Location. 670 сторонок. Ні халеры сабе. Гэта у нас не Aggressive Creatures, не Event Location, не Event Location. 670 сторонок. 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 670 сторонок.
Гэта хутчэй за ўсё будзе ў крычах, і гэта хутчэй за ўсё будзе peaceful крыча. Chicken, rabbit, cow, crow, bride. О, слухайце, bride, то бок нявеста, яна, ну гэта я сабе заспойлерыў, атрымліваецца. Гэта мірная NPC. Так. Болото. Chapter 2. Deep Water. Firearm Wolfman. Тудема-сюдема. Гэта яно? Щось не прогрузилася фоточка. А реклама прогрузилася, дякую. Не, гэта вока. Гэта вока, але ўжо бліжэй. Гэта мірнае... Штосьці мірнае з балота. Вось мірная. Чорная субстанція. Рыла. Можа гэта будзе у нас глэр? Глэр. Не, глэр гэта флара. Найт-івенты. І, дарэчы, у найт-івентах яна нас б'е насамрэч. Savage. Не, Savage гэта таксама не тое. Таму што гэта ў нас відавочна не хуманоід. Huge book. Вось, здаецца, гэта... Не, гэта просто бах. Ну, у сэнсе, вусяк. Божухна, як цяжка знайсці штосьці. Рэбіт. Ну, давайте вось гэта націснем. З рыла. Не, гэта рыла. Можа, гэта ў нас лічыцца пасіўным? Не. Пасіўнае гэта таксама небяспечнае, але просто пасіўнае. А гэта менавіта peaceful, халера. Не, Savage гэта дзікуны. Караці, я нават у вікі не знайшоў нічога пра гэтую халеру нарост. Так, я яе воўку скарміў, а яна, як выявілася, мірная. Ну, слухайце, калі мы глядзелі на яе праз вакно, яна не выглядзела мірнай вось зусім. Як ты працуеш? Вось зараз яно закрылася. Калі мы схаваемся за дрэвам? Лукіст. Ну, у хтанічным сусвеце трэба ж на нешта арыентавацца.
Трэба ад чаго, хоч ад чагосьці адштурхвацца. Вось яно адкрылася. Чаму? Чаму яно адкрылася? Чаму ты, халера, адкрылася? Ух. Яго ж нават біць нельга. Яно рыпіць, яно вуркоча, нібы каточак. Ось, чуеце? Гэта гукі, што ад яе, ад яго, ад гэтай халеры. Пашкоджанні не праходзяць. На зброю яно не рэагуе, у тым сэнсе, што яно адкрываецца нават калі я побач з сякерай. Калі мы стаялі там на мінулым стрыме, мне падалося, што яно адкрываецца, калі на яго не глядзіш. Але канкрэтна вось гэты, напрыклад, адкрываецца калі заўгодна, калі яму стрэліць. Нават калі я гляджу. І не адкрываецца, калі я не гляджу. Халера яго ведае. Таму што, ну, відавочна, нам трэба адкрыць тую зрэзку. Бо інакш будзе да халеры далёка бегаць. Мы будзем паміраць ноччу. Ну, добра, пабеглі. Усё яшчэ нічога не зразумела, але пабеглі. Я зноўку не зрабіў сабе лямпу. Бляха, не, трэба. Трэба зрабіць лямпу. Без лямпы надта дрэнна. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. Да дыхай ты спакайней. Ось бачыце, яно зачынена. Мы ўжо былі з таго боку. Так, що давайте лямпу. Бо страшно. Так, где мой трупец? Вось. Вось мы проходим, хоп, и он закрылся. И все. И роби, что хочешь. У тым сэнсе, что он не открыется. Адпаведна, нават калі мы пабеглі адразу сюды, мы бы ўсё адно не ўратаваліся. Незразумела. Вітаначкі, церкхі, вітаначкі. Ці з'явіліся тут новыя птушкі? Здаецца, не. Так, ну сёння тут светла. Спакайней зараз паглядзім на памяшканне, можа, мы што прапусцілі. Ух, бляха, кожнага разу пужаюся.
Шафа. О, шафа. О, шафа неблагая такая шафа. Одна запалка. О, скрынька. Яшчэ батарэечка, набойчыкі да дробавіка, кассета. Без подпісу. Просто кассета. Ну адкрыйся ты, ну калі ласка. Такое ўжо дзе? Скотыняка. Каб цябе. Яшчэ адзін ліхтарык. А хто там б'ецца? Вітанкі, шановны. Дзякую за пляшку. Не будем нават браць пляшку. В связи с тем, что мы не открыли той проход, мы с вами тут зноўку помрем. Что с гэтым рабіць? Не ведаю. Коду у нас таксама няма. Вы паглядзіце, колькі тут нябожчыкаў каля гэтыя дзвяры. Здаецца, я памятаю код ад гэтых дзвярэй. 8684. А адкуль я памятаю код ад гэтых дзвярэй? 8684. Ні халеры сабе. А шо гэта значыць? То бок усё больш і больш нам намёкаў на тое, што мы калісьці былі падзямелля. Не халеры сабе, я не гатовы да падзямелля. Вы шо? Што калісьці мы былі, здаецца, вайсковым. Падобны да звычайнага працаўніка фермы. Так, падзямелле. Шосьці мне тут ні халеры не падабаецца. Я спадзяюся, тут будуць ужо не птушкі. Прынамсі, у падзямеллі хутчэй за ўсё не птушкі. Гэта можа быць дарога у адзін бок. Новы запіс у журнале. Сарай слоноў. Дзень 62. Я нагадаю, що у нас уже 60, халера, другі дзень. У туннелі я знайшоў шлюз. Баюся, што ў мяне будзе толькі адна спроба, щоб прайти гэтым туннелем. Ну і няхай. Я адчуваю, што ён завядзе мяне ў патрэбнае месца. А, так, штосьці я памятаю з парад.
Канкрэтна сюжэт я сабе не спалерыў, але пэўныя парады, вядома, чытаў. І вось там распавядалася, што вось гэта адна з канцовак. Калі мы з першага разу пройдзем гэты тоннель, гэта будзе добрая канцоўка гульні. Але там да халеры цяжка. Хутчэй за ўсё, зараз мы туды тыркнемся. З першай спробы у нас відавочна нічога не атрымаецца. І мы пойдзем на звычайную канцоўку, якая канцоўка дрэнная, і як на мяне гэта больш пасуе нашаму праходжанню, таму што нагадаю, што у нас праходжанне злое. Будзе дзіўна, калі мы вось увесь гэты час паводзілі сябе як скатыняка, але пройдзем на добрую канцоўку. Злая канцоўка, яна заключаецца ў тым, што мы выканаем просьбу таго вось дзядка у вёсцы і спалім дрэва. А гэта яшчэ адно выйсце з балот, але не знішчаючы дрэва. Вось. Хэпі-энд. Ну так. Не, канкрэтна гэта я ж кажу. Вось. Гэта магчыма выйсці з балота, не знішчаючы дрэва. Тут яе няма, колькі пэўна, каго яе. В сэнсе добрая канцоўка. Ну, адносна добрая канцоўка. І гэта дакладна добрая канцоўка ў маім разуменні. Таму што вы ведаеце маё стаўленне да сусветаў, я люблю сусветы і стаўлюся да іх з павагай. То бок, калі праходзіць па-добраму, то я ўсіх мясцовых з усіма мясцовымі мушу сябраваць. І з бабуляй грыбной, і з парасём, богам, і, вядома, з дрэвам. То бок, не парушаць мясцовую біасферу. А ў нас тут злое праходжанне. Мы мясцовую сферу, біасферу шатаем так, што толькі крывяк разлятаецца. І багічную свінню мы забілі, бабульку з'елі, і лагічна будзе і дрэва спаліць. Але калі раптам атрымаецца прайсці, то я не супраць. Але хутчэй за ўсё у нас зараз не атрымаецца прайсці проста таму, што тут да халеры цяжка, наколькі я памятаю. Нас нельга выпускаць з гэтага лесу. Так, а то мы зладзім натуральны апакаліпсіс. Так, ну шо? Дарэчы, тут спыніўся час. Шаноўнае гаспадарства, у гэтым падзямеллі не ідзе час. Тут ёсць скрынька, дарэчы. Двое людзей прыбылі тунелем з сховішча паблізу сяла 3В. На іх напалі. Сховішча паблізу сяла 3В было выкрыта. 12 жыхароў уварваліся да сутарэння, былі замазаныя балотам, звар'яцелыя. І вось трое, тая троіца, якая да нас рэгулярна зазірае, яны тут таксама былі. Мы страцілі аднаго чалавека, дзверы да тунелю былі замкнёныя, ніхто з жыхароў не прабраўся глыбей. То бок вось гэты натоўп нябожчыкаў на ўваходзе, гэта былі дзікуны, якіх ачольвалі тыя трое, хто да нас кожнага ранку прыходзіць гандляваць. Бляха. З улікам таго, што мы сабралі тут амаль што ўсе нататкі, усё адно гісторыя, якая тут відавочна ёсць, яна максімальна незразумелая, максімальна таемная. Death Hole. Піксель-арт прыгожы. Трэба будзе чэкнуць.
Вітанки, вітанки, біляшик. Так, біляшку обов'язково треба бахнуть. Бэм. Удакладніла, тут няма добрай канцоўкі. Яна залежыць на твою уважлівасць у пілозе. Ну, з улікам таго, що мы фактычна воўк, у нас уважлівасці няма. Я просто кідаюся на ўсіх і грызу. Эвакуацыя праходзіць паспяхова, дзверы былі замкнёныя кодавым замком. Мы павяртаемся. Вось, то бок гэта бяспечны выхад з гэтай мясцовасці, фактычна. Яшчэ адзін вайсковы ліхтарык. Заблакаваная велічэзным карэннем і уламкамі. Ну, давайте паспрабуем. Ага, гэта шлюз. Мне ўвогуле здаецца, што ў нас здарылася нейкая багуліна. Таму што ось тыя наросты, якія не рэагуюць на нас. Матка боская, глядзіце. А шо гэта? Кавалак мяса ўнутры. Давайте з'емо гэты кавалак мяса. Рыдлёўка. Дык у нас ёсць рыдлёўка. Давайте выкинем, шо мы выкинем? Давайте перазарадзім наш ліхтарык. І у нас з'явіцца месца на рыдлёўку яшчэ одну. Грыбочки. А, тут ёсць нейкі паразіт, які перашкаджае скарыстацца пультам. Штосьці незразумела. Заблакованыя з іншага боку. Падпаліць? Не ведаю аніводнага паразіта, які перажыве полымя. Вау! Щось ён вибухнув так, що... Що? У нас нема нічого. І тишиня. А що така тишиня? А що такі жудасні гуки? А що так темно? О, ліхтарик. Берем ліхтарик. Щось до холери темно, таємно і неприємно, коли шкура. Незразумілий заклик з глибин коридорів. Ході до мене. Ну я йду. Доброї раніці. Блискучий камінчик. Блискучий камінчик. Ідем по каменчикам. Не ведаю, ці трэба іх збіраць, але па ім дакладна трэба ісці. Ага. Ідем по каменчикам.
Нагадаю, што каменьчыкі ў нас працуюць толькі калі на іх свеціш. То бок яны адбіваюць святло, але не ствараюць яго. Во, ледзь не пайшоў не туды. Каменьчык. Ліхтарык не разраджаецца, дарэчы. Варта адзначыць, што ён у нас бясконцы. Штосьці мне тут не падабаецца. Велічэзныя дзверы бункерныя. Вы паглядзіце на гэтыя дзверы таўшчэзныя. Давайте іх зачынім. Просто на ўсялякі выпадак. Каменьчык ёсць. Замкнёна. Трэба адмычка. А дзе вам тут? Гэта літаральна пачатак гульні. У нас паўтараецца пачатак гульні. Флікеры, ну так, фактычна флікеры. Рыдлёўка. Рыдлёўку мы бяром. А далей што? Мы цяпер тут зачынены? А што рабіць? Ну вось у нас ёсць рыдлёўка. Можа выбіць? О, сапраўды. Глядзіце, мы ў доме. Мы ў тым самым доме спачатку. Воу. Хто гэта? Кожнага разу, як я чую вядзьмарку, мне робіцца непрыемна. О, ён пайшоў. Так. І хто там до нас лезе? Штосьці, мне здаецца, зараз будзе бойка. О, а у нас было гэткае радыё. Пайшоў на харацына. Там харацын? Халера. Дзверы і тунэлі так, знаёмы. Гэта літаральна дом спачатку, дом доктара, лекара. І мы ў гэтым доме былі двойчы на самым пачатку. О, гэта чорны харацын, гэта не проста харацын. Гэта халера чорны харацын.
Ні халеры ён шафу разваліў. Пачакай, Аргана. Ай, нас тут забіваюць. А! Не, ну гэта не вы. Добраноч, Аргана. Не, у нас не атрымалася зрабіць добрую канцоўку. Як гэта ўвогуле магчыма? Два чорных харацына. Алло! Кругамі навокал стола бегаюць. Іх двое. Калі быў бы адзін, яго б можна было замансіць. Але іх двое, халера. Зусім не варыянт. Карацей, добрай канцоўкі ў нас, на шчасце, не здарылася, таму што ў нас злое праходжанне, мы не заслугоўваем. Алло? Я ось зараз не зразумеў. Мы адсюль выйсці не зможам? Дзверы люка адчыніліся. А дзе які люк? Тут гэтая халера. А, можа, вось гэтыя дзверы тут і адчыніліся гэткім чынам. Тут закрываем. Дарэчы, бачылі, там лічбачка 21. Во, открылася. Цяпер мы можам выйсці, але мы не ведаем, як выйсці адтуль, куды мы зараз выйдзем. Няма тут канцоўкі, якая залежыць не тое, з якога разу прайшоў на падзямеллі, толькі дзве, там, дзе Сур'ёзна? Ну, я яшчэ, вядома, сам пачытаю. Ну, просто вось пра гэта я чуў, што гэта прышпіл, які можна прайсці толькі, калі табе пашча... Стой, не закрывайся! Ох, нарэшце! Нас пропустили, то бок трэба было абавязкова яшчэ там пашвэндацца, каб нас выпусцілі адсюль. Ох, пня табе ў сраку. Ух, як ты мне не падабаешся. Карацей, на радыёвежы мы не далі рады. Гэты сон можна праходзіць толькі адзін раз, толькі адна магчымасць даецца. Мне здавалася, гэта нейкая канцоўка, але ў сцірткі сцвярджае, што гэта не канцоўка была. Так ці інакш, больш туды ісці сэнсу няма. Мы разабраліся з радыёвежай, і ў нас зараз засталася толькі вёсачка, толькі халера сяло. Ва ўсіх іншых месцах мы ўжо пабылі. Так. Лямпу прыбіраем, ліхтарыкі на продаж, божух, на 3 ліхтарыка звычайных, 2 вайсковых. Божухна. Гадзіннікі 3 штукі. А колькі ў нас набойчыкаў да пісталета, вы проста паглядзіце. Жосць. Фух. Амаль што знішчана. Карацей, сёння мы будзем менеджаць рэсурсы. Пераначуем.
і потым ужо пойдзем у вёсачку, таму што зараз ужо абед, зараз трошки не да таго. Сюды гадзіннік, там застаўся яшчэ гадзіннік, сюды мы ўжо залілі паліва, давайте яшчэ зальем. Галоўнае, што мы перамаглі птушак, божа, нас птушкі скончыліся. Такі люты вораг. І ў Сілсонгу, і ў Дарквудзе. Найбольш лютыя ворагі — птушкі. Хто б ведаў. Так, вось яшчэ трошки набойчыкаў да драбавіка. Ліхтарык на месца. Гэта на продаж. Дзверы длёўкі. Одну на продаж відавочна. Поставим сюды паходню. І... ну, насамрэч, да ночы яшчэ рыхтавацца рана. Паглядзім, ці ўсё ў нас тут добра. Вось, дарэчы, яшчэ адзін ключык ад таго туннелю 21. Тут шафа цэлая. Вось гэтая шафа пабітая, можна было б адрамантаваць. А, мы адсюль забралі гадзіннік, давайте пакладзем сюды. Няхай лепш будзе тутака. Вітанкі, тэншык. Вітаначкі. У нас тут была дуже напружаная мітусня з радыёвежай, але яна скончылася. Вось на ноч гэтай брані дакладна хопіць. На паходу вёску мы скрафцім новую. У нас ёсць запас хіціну, запас анучак. А, дарэчы, бляха, у нас няма анучак. У нас няма анучак, таму што мы ўсё вытрацілі на тое, каб накрафціць коктейлі Молатава. Вось гэта бяда. Вось гэта раптоўна. Анучкі кончыліся, уяўляеце? Да халеры ўсяго, але вось ануч няма. Дзіўнае дзіва. У нас ужо нават набойчыкаў да халеры. А колькі у нас ліхтароў? Колькі халера ліхтароў? Прычым дрэвы, дошкі усялякія можна крафціць, а анучы, вось разарваць штосьці на анучы нельга. Птушкі, так, птушкі ўжо скончыліся. Мы птушак больш-менш паспяхова спалілі. Вось непасрэдна таму у нас зараз анучкі кончыліся, таму што мы накрафцілі да халеры коктейляў Молатава і ўсіх птушак папалілі. Але ў выніку ў радыёвежы мы не далі рады, таму што там быў нейкі данж, які можна было прайсці толькі з першай спробы. Інакш ніяк. Мы з першай спробы не прайшлі. Атрымалася, як атрымалася. Так, вядома, мы возьмем у вёску чобуты, таму што там шмат усялякай атруты. З іншага боку, чоботы яны пашкоджваюцца ад... калі атакуюць цябе. Карацей, чоботы мы возьмем, але выкарыстоўваць іх не будзем. Ну, у сэнсе, мы іх будзем апранаць толькі калі сутыкнемся з нейкім спецыфічным месцам. Але на ўсялякі выпадак няхай будуць. Так... То бок, атрымліваецца, ты, скатыняка, працуеш выключна па скрыпту.
крыўда насамрэч крыўдна у тым сэнсе што гульня шыкоўная, але адчуваецца ўсё ж таки сапраўды адчуваецца, што пад канец яе распрацоўшчыкі выпаліліся ўшчэнт, выгарылі, і шмат што ў гульні бачна, што ёсць, яно адсутнічае, яно недапрацованае. Тут 100% мусіла быць кулінарыя, тут 100% мусіла быць больш глыбокая крафтавая сістэма. І, дарэчы, мы ўсё яшчэ можам дзесьці знайсці шчыпцы і палепшыць наш варштат. Што найменш 2 разы яшчэ яго можна палепшыць. А хутчэй за ўсё і больш. То бок штосьці мы дзесьці не знайшлі. Як працуе сусвет, невядома. У тым сэнсе, што праз тое, што некаторыя нюансы сусвету не даведзеныя да, так бы мовіць, фінальнага выгляду, гэта ў нас усё ж такі не біасфера, гэта ў нас усё ж такі пясочніца. У чым адрозненне? Адрозненне ў тым, што пясочніца гэта спецыяльная рэч, спецыяльнае месца створанае менавіта для таго, каб прыйшоў галоўны герой, моўна кажучы, дзіцё ў пясочніцу, і ў гэтай пясочніцы забаўляўся. Даследаваў, швэндаўся, забіваў варагоў тудэма-сюдэма. У цэнтры абавязкова галоўны герой. А біасфера гэта такая халера, якая працуе самастойна, без аніякага без аніякага ўдзелу галоўных герояў. То бок яна працуе сама па сабе, і начхаць, ці прыйшоў ты гэтую біасферу даследаваць, ці не. У яе ёсць свае законы усялякія, і згодна з гэтымі законамі яна функцыянуе. І вось тут у нас, на жаль, пад канец гульні я канчаткова усвядоміў, што гэта магла быць біасфера, але праз тое, што распрацоўшчыкі выгарылі, у нас тут у выніку атрымалася толькі пясочніца. Шмат што зроблена вось выключна для геймплею. Ці-ці-ці. Іть. І насамрэч шкада. З гульні бы атрымалася выдатнейшая, літаральна шыкоўнейшая біасфера. Але ўвогуле біасфера не тое, каб часта дзесьці сустракаецца. Так. Хутка ноч. Цікава, што гэтай ноччу будзе. Таму што вось на мінулым стрыме мінулы стрым быў жудасны. То бок за гэты стрым мы памёрлі 1 раз, ну, калі ўлічваць яшчэ сон, то 2 разы. А на мінулым стрыме мы памёрлі 4 разы проста фізічна, без аніякіх нюансаў. То птушкі грызлі, то харацыны, то мы самі памёрлі, атруціўшыся. Гэта было жудасна. Ганебна, што піпец.
Перекладаю на могилки у реверс. Там есть могилки. Ухваляю. Холера. Птушки. Зноўку птушки. Колькі можна ўжо? Наколькі я разумею, вось гэты тупат гэта менавіта вядзьмарка. І сёння іх дзве. Калі трасецца экран, гэта значыць, што мы бачым яе. Гэта значыць, што ёсць візуальны кантакт. Яшчэ і павукі вылазяць, да божухна. Знайшлі час, ну. Кавалки вострова, могилки. Ага. Дверь зломанная. В сенсе? Слухайте, отбилися. Магчыма, упершыню мы отбились от птушек. Пёс? Адкуль тут пёс? Адкуль тут з'явіўся пёсель? Я ось зараз трошки не зразумеў. Ось там яшчэ одна ведьмарка тупая. Шо крычым дурная? Таму што у вікі канкрэтна гэтыя ворагі называюцца баншы. То бок вось гэты крык гэта фішка. Хутка раніца. Дужа падабаецца, што ўжо другі раз гэтая халера баншы вядзьмарка не прайшла вось гэтыя дзверы. Чамусьці вось гэтая барыкада супер якасна працуе. Не ведаю чаму, але пад канец нейкі дзіўны гук быў леваруч. Так, ну мы перажылі. Фактычна упершыню мы сустрэліся з птушкамі ўначы і адбіліся. Раней гэтага не было. Так, гэтае вакно цэлае. Адкуль тут з'явіўся пёсель? Натуральна, сабака мёртвы. Я яго, дарэчы, не забіваў. Я б яго не смог забіць. То бок мяне ледзь хапіла на птушанят? О, бачыце, вось тут яна адапхнула
гэтую шафу, якая была прыціснутая да дзвяры. О, вы паглядзіце, што нам тут павукі нарабілі. Усё залітое атрутай гідотай. Дзякую вам, павучкі. Добра, што ў нас ёсць паходня з сабою. Фу, гідота. Фу, гідота. Капканы спрацавалі, бачу. Ау! Фуй, божухна, що тут робиться? Фу! Які трындзец. Яшчэ кавалак бруду. Добрай раніцы. Дайце мне, калі ласка. Собака дзверы зламаў і забег з натоўпам у цемры. А хто яго забіў? А чаму я яго не пабачыў? Столькі таемнага, што я аж не магу. Так, мясо прадамо, одну рыдлёўку прадамо. Батарэйку бяром. Зараз я вам ліхтарыкі прыцягну, шаноўныя. Да кап, пляха, шо... Ой, гідота. Так, бачу навіну пра Мелказёрава. Усё яшчэ насамрэч не паглядзела ніводнага выпуску. Жыцця маліны. Магчыма, варта. Так бы мовіць, прыйшоў час. Шкада, шкада. Чистим гідоту. Чистим. Там выше покинем. У нас трошки дефицит анучок. Где яшчэ? Так, тут у нас капканы на месцы. Гэты капкан спрацаваў. Гэты капкан спрацаваў, пад вокнамі хадзілі. Гэты капкан спрацаваў, а гэты не спрацаваў, глядзіце. Як яна сюды тыркалася, але капкан не зачапіла. Дзіўна. Так. 3 капканы трэба. Ну, павукі шкоды панарабілі, а? Скрафтим сабе новую броньку. Мы ў начной бойцы згубілі тую, што малі.
Гэта... Халера, трэба ліхтарыкі прадаць. Літаральна няма месца. Гандляры. Ліхтарык, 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 ліхтарык. А, яшчэ трэба крафтануць эту самую дубальтовачку экстра. Вось. Трошки месца з'явілася. Так, тудема-сюдема. Паходня, а тут у нас яшчэ ёсць паходня. Давайте ўсё ж пачысцім у гэткім выпадку. Той бруд, што у нас вось тут така разліты. Ну, амаль што ўсё пачысцілі. Вядома, сум. Яшчэ далёка не стары чалавек быў. Так, рыдлёўка. Паходня. Это сюды, сюды. Дошки, цвікі пакладзем побач там. Дошки, цвікі. Ось сюди. Дошка, дошка, цвік. Усё яшчэ да халеры запасаў тутака. Нібыта падрыхтаваныя. Вітанкі шаноўныя. Калі што, я іду ў вёску перадаць камусьці штосьці. Давайте яшчэ бутэльку возьмем, таму што у нас ужо нават бутэлькі скончваюцца. Усё праз птушак. Во, у нас бутэлек засталося трошачкі. Гэтую флару мы пакладзем у тое сховішча, няхай на ноч будзе на ўсялякі выпадак. Ось сюды. Онлайнер такі онлайнер, но замен навіны былым супрацоўніку шаурма з мандарынамі. Ну так гэта ж онлайнер, пошах. Было б нават дзіўна, калі б там было штосьці нармалёвае. Адна анучка засталася, а? Халера. Так, захаваліся і зараз ідзем у вёсачку. Вёсачка, вёсачка, апошняя лакацыя. Камяні. Там, вядома, небяспечна, але і блізка не так небяспечна, як было небяспечна з птушкамі.
Нябожчыкі ляжаць. Чую, рушацца карані. Зачынена ключ. Вітанкі, як твои справы? Шо ты там говоришь? Мы з ім уже давно не размаўлялі. Мы як потрапілі у першую чаргу зазірнулі ў вёску і потым доўгі час увогуле сюды не заходзілі. Паказаць яму няма чаго. І новага ён нічога не распавядае, на жаль. Даследавана. Давайте далей даследаваць. Тут яшчэ шмат месца, я ўпэўнены. І шмат балацянікаў. Відавочна. Во-во-во-во. Дарэчы, бачыце? Чуеце? Гэта гамоніць дрэва. Вау. Люк у сутарэнне. Ну, мы туды спяшацца не будзем. Але зафіксуем, што там ёсць у нас сутарэнне. Божухна, як ты жудасна гучыш. Дрэва, што размаўляе. Урэшце рэшт мы да яго дайшлі. Ля, якое прыгожа, вы на гэта паглядзіце. Давайте я сябе прыбяру, таму што гэта трэба бачыць. Так, чатик яшчэ. О, якая прыгажосць. Як яно гучыць, як яно выглядае. Божухна. Это там корова? То бок там не толькі людзі, там увогуле ўсе запар. Рыхтуйцеся, зараз мы з імі ўсіма будзем актыўна размаўляць. Так. Дрэва простая, гіганцкая. Ягоная кара знаходзіцца ў пастаянным руху. Няўхільна набракае, занепадае, нібы дыхае. Бачу сілуэты людзей, што растуць з дрэва, карацей. Яны таксама рухаюцца, нібы жестыкулюючы ў запавольненым русе. Десяткі вустаў адначасова выгалошваюць свае версіі, ствараючы раўнамерны галаслівы гоман. Заўважаю чалавечы побач паміж галінак. Ён глядзіць наўпрост на мяне. Яго цела, як і іншых істот, здаецца неаддзельнай часткай дрэва. Але ён адзіны, хто заўважае маю прысутнасць. Яго рука нежна падымаецца, паказваючы штосьці на гарызонце, за дахамі зруйнаванага сяла. Губы чалавека рухаюцца, але гоман іншых людзей заглушае ягоныя словы. Капнуць дрэва з надзеяй, што галасы заціхнуць, спрабаваць падняцца па дрэву, паглядзець на рот чалавека, які мне штосьці кажа, і ці пайсці.
З улікам таго, што дрэва велічэзнае, штосьці мне сумнеўна, што падкапаць яго атрымаецца. Падняцца па дрэву. Ну вы паглядзіце на яго, як па ім можна падняцца. Давайте пакуль што паглядзім. Вымаляю слово павольна, але занадта высока. Мне здаецца, што адно са слоў радыо альбо радыёрубка. Радыёвежа, хутчэй за ўсё. Кара слізкая і мяккая. Яе складкі выскоўзваюць пад майго абутку і руку. Я адчуваю, як рукі, што тырчаць з дрэва, хапаюць за вопратку. Я не ўпэўнены, што яны хочуць мяне сцягнуць ці прыцягнуць. Так, карацей, не варыянт таксама. Падкапаць можна выбухам, не сітраціл. Ну, так, хутчэй за ўсё, мы будзем з гэтым зараз займацца. Ну, давайте капнем. З усёй сілы капаю пень дрэва, ламаючы пры гэтым галінку, што расла паміж карэнняў. Баліць! Ціхі голас даходзіць прям з-пад маіх ног. Гэта галава чалавека, якая ўрасла ў корань. Ён поўнасцю прыкрыты карою. Ягоныя губы выступаюць толькі на некалькі сантыметраў над паверхняй балота, а паднятыя ўгару рукі больш нагадваюць галінкі. Адна з іх выламаная каля локця. Краваточыць. Ну і, як я казаў, гэта не варыянт. Карацей, адзін з свядомы з гэтага натоўпу падказвае нам, што насамрэч замест вось гэтае ўзаемадзеянне з дрэвам варта зазірнуць да радыёвежы. Але мы ўжо былі на радыёвежы, і ў нас ужо не атрымалася прыглядзецца. Мне ледзь атрымліваецца улавіць размову да сваркі пасярод жахлівага шуму між галінак дрэва. Вы ўсё ў нас забралі, крычыць старшы чалавек, які толькі трошки крычыць, карацей. Вы скралі, злодзеі, каб вас пёс парваў. Адразу поруч са старым галава жонкі, ківаючы, паўтарае: мы былі галодныя, мы былі галодныя. Ціха, дайце спакою, ціха. Гэта была наша агульная ежа, а вы яе скралі. Божух, на што тут рабілася? Заўважаю пасміхаючыеся аблічча, якое паглядае на мяне з-за групы сплячых. Моўчкі прыглядаецца да мяне, уважліва і зацікаўлена. Адразу поруч хтосьці штосьці спявае, калыханка. Божух, на што іх там робіцца? Хе-хе-хе. Так ці інакш, стары нас папрасіў гэтае дрэва знішчыць. Дрэва, што размаўляе. Я натрапіў на дрэва, якое размаўляе. На жаль, яго велічэзныя карэнні перакрываюць мне шлях, якім я прыйшоў. А, так, гэтае дрэва перакрывае нам
выхад, аб якім мы ведаем, як я разумею. Зноў ж таки, наш галоўны герой трошки незвычайны. Ён штосьці дакладна ведае. Стары попрасіў нас разабрацца з гэтым дрэвам, і хутчэй за ўсё гэта будзе трэба зрабіць вось тутака, у падвале. То бок у нас было напісана, што асноўная праблема гэта карэнне. Вось яно, карэнне. Там халера ззяе фляра. Туды мы не пойдзем. Ну, ці паспрабуем туды не пайсці. Ага, у нас няма іншых варыянтаў. Окей. Божух, назноўку я... Пралом у сцяне падвалу утварыўся праз разрастанне карэння. Туды нават прайсці нельга насамрэч. Зноўку я без ліхтара, ну, без лямпы. Мы ідзем таксама па людзям. То бок гэта таксама частка дрэва тутака, і яны нас пытаюць усялякае. Ідзі адсюль, кажуць. Падвал пад дрэвам. Дзе знайшоў падвал пад дрэвам? Сутарэнне. На жаль, ён поўнасцю запоўнены вадою. Я не магу прайсці далей. Затоплены калідор. Карацей, нам патрэбен кісларод. Во-во-во, тут спуск. Карацей, зараз мы пабяжым да хаты. Нам патрэбныя бакі з кіслародам, якія мы ўжо знайшлі. Нам патрэбен бак з кіслародам. І ён у нас ёсць. Ох, ён у нас ёсць. Я яшчэ лямпу возьму. Падайдзі. О, што такое, што такое? Што здарылася? Падвал затоплены, так? Я маю рацыю, чорт пабяры, курва залетаў вадою. Ды нічога, мы паплывем у сутарэнні, ўсё нармалёва, у нас ёсць кісларод. Сланы, хай яго шлях. Маем тых сланоў, жывуць у паўднёвай частцы балот. Так і ўжо знаёмыя, шаноўны. Не любяць нас, але маюць бакі з кіслародам, багата бакаў. Все нормалёва, все на мазі. Шаноўны, не хвалюйся. Зараз все будзе. Так, штосьці я не туды выйшаў. Зараз все будзе. У меня гэтых бакаў з кіслародам 2. Я не памятаю, дзе мы знайшлі другі. Але у нас літаральна дзесьці знайшоўся другі, то бок тут ёсць магчымасць праходжання не ўзаемадзейнічаючы, без ўзаемадзеяння са сланамі, карацей. Яшчэ не шмат часу прайшло, мы паспеем зараз хуценька, не трапляючы... мы не поставили капкан. Гэтак нават прасцей. Дзе там наш кісларод? Вось ён, наш кісларод. Гэта на продаж. І лямпу ставім. І зробім яшчэ одну лямпу. Апошнюю анучку на гэта вытрацім. Але ў падвале страшна, таму трэба. Всё.
Бежим обратно. Уважліва сочым, каб не было балацяніка побач. Халера, не сюды. Вітанки, вітанки. Ёсць кислород. Не ссы. Зараз все будзе. Так, вось тут так оставим лямпу. Каб было не так страшно. І вось мы зноўку тут таке. Дванадцать 00. Кудысьці мы трапляем. Цікаво, куди? Вось так. Мы з вами трапляем у сон. Мы зноўку у сне. Бачыце, у нас няма нічога з нашага луту. Мы цалкам голыя. Мы нават не можам выкарыстоўваць нашыя здольнасці. Величезная бочка. Великая ржавая. С бензином. А гэта что? Это все скрынькі, але мы их не можем полутать. Крыўдна! Мне не падабаюцца скрынькі, якія нельга полутать. Аналагічнае памяшканне. Давайте проверим усе скрынькі. Магчыма, нейкую одну полутать можно. Мы з вами потрапілі ў ПТ. То бок памяшканне паўтараецца. Альбо не. Не паўтараецца. Матка боская. Корова. Хтосьці ламае дзвер. Адчыніце. Што вам трэба? Прашу. Адчыніце. Калі ласка, запрашаю. Ну гэта натуральна ПТ. Памяшканне паўтараецца, з кожным разам все горш. Ох! Ох! Шо гэта? А што там унутры? У гэтай вёсцы ўсё звязана з ежай, то бок яны сварыліся за ежу, хтосьці там яе скраў, тудэма-сюдэма. Ага. І вось ежа скончылася. Што
Штосьці, так бы мовіць, пайшло не за планам, і нават карова. Сякера. Выдатна, то бок усё ж таки трэба будзе зараз біцца. Ой, шчасце-то якое. Ёсць драўляныя дзверы, а ёсць праход. Хтосьці хацеў сюды пракапацца, знайсці выйсце не ў дзверы. Але не атрымалася. О-о-о. Все ж таки атрымалася, відаць. Пакуль што яшчэ не. Барыкада. Імправізаваная барыкада, яка блакуе уваходныя дзверы да падвалу, да сутарэння. Хтосьці ці штосьці намагаецца прарвацца з іншага боку. Выдатна. А ад мяне вы што хочаце? Я не хочу сустракацца з тым, хто намагаецца прарвацца з таго боку. Ага. Тоннель працягваецца. Нябожчыкі ў асартыменце. Дзень добры, нябожчыкі. Як вашыя справы? Як вашыя выхадныя? Спадзяюся, у вас все добра? Божухна, чаму так далёка? Колькі ж яму часу спатрэбілася, щоб гэткае пракапаць? Так, ну паходня не згасае. Так, штосьці не здаецца, трэба паспрабаваць пайсці. Ага. Нельга прайсці. Ага. Опа-на. А што рабіць? Яно нам не шкодзіць. Гэта та сама халера, якая уначы нас забівае, калі мы выходзім за межы нашага сховішча. А, вось мы кудысьці выплылі. Віншую. Гэта было трошки дзіўна. І, ну, я так разумею, гэта вось гісторыя гэтае вёскі. Карацей, на флару нельга глядзець. Калі на яе не глядзець, то ўсё добра. Вось тая самая корова. Вось тая самая паходня. Вось рэшткі тых скрынек. Пустыя, драўляныя, паросшыя карэннем. Ні халеры сабе. Вось. Проход кудысьці. І тут у нас барыкада. Барыкаду не прорвали.
Барыкада так і засталася не прорваная. Яшчэ нейкі праход. Але гэта тупик, нам пишуць. Клапан. Клапан ад бочкі і ржавы, але здаецца, што яшчэ працуе. Бензин. Клапан ламаецца. Выливаецца бензин, павольна выцякае ўніз. Так вось мы гэткім чынам зараз падпалім гэта самае дрэва. У нас запалкаў няма, але ёсць паходня. Лопата. Навошта нам лопата? Ну все, видать. Дрэва гарыць, шаноўныя. Мы чуем, як яно крычыць. У нас злое праходжанне, таму мы не адчуваем аніякіх папрокаў сумлення у сувязі з гэтым. Мы зараз пойдзем проста да нашага калекі і распавядзем, што мы выканалі ягоную просьбу. Воу! Што тут робіцца? Дрэва палае. Воу-воу-воу! Як апокаліптычна. Так, ну цяпер трошки сумление кольнуло. Стары, як загіпнатызованы, глядзіць, як палае дрэва. Выглядае так, быццам ён бачыць все дуже выразна. Типу, ўсё на гэтым? Эў! А якая-небудзь узнагарода, не? Паўсюль усялякія жудасныя гукі, не толькі ад дрэва. Галоўны герой казаў, што гэтае дрэва перашкаджае прайсці, то бок яго карані перашкаджаюць прайсці. Але яно гарыць павольна, таму хутчэй за ўсё нам трэба прыйсці будзе на наступны дзень. Сёння яно будзе гарыць цэлы дзень, а потым мы ўжо прыйдзем і паглядзім, што там можна зрабіць. Дрэва таксама жывое і хоча, каб яму каб не было балючка расцей. Ну, наконт станьце грыбам я згаджуся. Пры другім праходжанні я бляха, ну тут адчуваецца да халеры патэнцыялу. Я ўпэўнены, што калі б яны не перагарэлі і да канца дапрацавалі гульню, тут можна было б нават грыбам стаць лёгка. Проста лёгка. Так. Ну ўсё.
Яшчэ не конец. Ленін быў грыбам. Гэта антыпрапаганда грыбоў. У тым сэнсе, што сцвярджаючы, што Ленін быў грыбом, мы намагаемся прымусіць людзей не быць грыбамі. Таму што людзям робіцца агідна. І яны такія: не, калі Ленін быў грыбом, я не хачу быць грыбом. А насамрэч трэба быць грыбом. Так, пойдзем поставим капканы. Так, где мы стратили капканы? Тутака, вітанкі, тутака. І вось тут, а не, тут на месцы. Сюда ставим. Сюда ставим. І ось сюди, як завжди. Ну, так, що у нас тут? У генератора яшчэ да халеры паліва, таму што мы зарабілі моцныя запасы паліва. Эмбрыён усё яшчэ не з'елі. Ось так поставим. Нормалёво. Застаецца толькі чакаць ночы, таму што, ну, мы зможам пабачыць вынікі сваіх дзеянняў толькі на наступны дзень. Не, гульня дакладна файна, але вось менавіта праз тое, што яна файная і мне дуже падабаецца, мне боляча бачыць месцы, дзе яна магла быць яшчэ лепш, але гэта не дакруцілі, не дапрацавалі. Эх, шкада, насамрэч, дуже шкада. Але гэта цяжка. Мы траплялі ў сон, дзе мы бачылі каманду распрацоўкі, таму мы ведаем, што каманда распрацоўкі была дуже невялічкай. Там, здаецца, было 5 чалавек. Ці то 5, ці то 7. І зрабіць вось гэткую гульню, гэта піпец як моцна. Нават нягледзячы на тое, што мне не хапае, яны зрабілі контент. Колькі мы ўжо гуляем? Гадзін 50 ужо гуляем. І ўсе гэтыя 50 гадзін мне было цікава. Вядома, пад канец змяняецца насычанасць, то бок я, калі заліваў на YouTube, пераглядаў першыя стрымы, і пачатак у гульні нашмат больш бадзёры. Але тым не менш, вось гэтая велічэзная лакацыя мне піпец як падабаецца. Гэтае сховішча ўжо стала як роднае. І балоты клёвыя, яны небяспечныя, але там ёсць цікавыя месцы усялякія. Людзі-грыбы, людзі-слімакі. Рыла сярод балота. Просто халера рыла, якое дыхала і гэтым стварала нейкі халера ураган. Гэта ж кайфова. Гэта просто шик. Яшчэ гэтыя вочы і наросты. Паслухайце, які ён муркоча. Натуральна кот.
каточак, толькі хтанічны і сарамлівы, таму што зачыняецца, калі на яго глядзець, але калі на яго не глядзець, вылазь. Ну вылазь. Ну я ж не гляджу. О! Вылез прыгажунчык. Але гэта ўсё ж такі пясочніца. Гэта не сусвет, гэта пясочніца. Але маглі зарабіць натуральны люты балотны сусвет. Так, запас паліва, пігулкі. Пігулкі такія, пігулкі сякія. Мы ўсё яшчэ не знайшлі дзесьці двое ці трое шчыпцоў, то бок мы не до конца прамацавалі варштат. Пры гэтым мы абшукалі ўсё. Літаральна ўсё. Я не памятаю лакацыі, дзе нас не было. Магчыма, дзесьці прапусціў, таму што скрынькі тут перыядычна схованыя, таму не дзіўна, што мы штосьці дзесьці не заўважылі насамрэч. Дошкі, рыдлёўкі. Так, набліжаецца ноч, дарэчы. Дошачкі, дошачкі, цвікі. Сарамлівае вока. Можна пакрысе запускацца. У нас у генератор заліто з запасам. Шафа гэта амаль што разбітая. Што, дождж пачынаецца? Так, дождж пайшоў. Толькі не кажыце мне, што ж зараз згасне нашае дрэва. Алло. Я не пайду яго яшчэ раз падпальваць. А чаму не пайду? Пайду. Найбольшую небяспеку ладзяць менавіта птушкі, халера. Птушкі, вядзьмаркі, баншы, вось гэтае вось усё супер непрыемнае. Вядома, чалавекі-павукі і скалапендры яшчэ моцныя, але яны неяк не так часта сустракаюцца, яны часцей да нас завітваюць уначы, а вось непасрэдна ў полі нам робяць шкоды часцей харацыны. Вось харацыны гэта лухта. Ноч пачалася, дарэчы. Праз дождж ні халеры не чутна зараз будзе. А? Вось зараз не зразумеў.
F. Що там робиться? Алло? А, гэта, мабыць, з дрэва па радыё. Чаму? Чаму ты гэта зрабіў? Мяне папрасіў калека. А яшчэ ты перашкаджала мне сваімі каранямі. А вось гэта ўжо дрэнна. Я не хочу выходзіць з дому. Мой дом, моя крепость. Крацей дрэва нам помсціць. Другая ночи. Ох, матка боская. А что это за жевжики такие? А, капкан! Я потрапил в свой капкан. Идите в сраку. Так, ну тут светло. А! Ратуй. Колодеж, похилилися. Спокойно. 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 А! Идите в сраку. Шестая. А, Хабера! Затиснули! А-а-а! Ранок! Выжили! Добраныч беляшек. День 64. Выжили! Гэта відавочна была помста дрэва. Але мы перажылі. Далі рады. Нам тут трошки падпаліла ўсё. Але насамрэч гэта ўсё можна вырашыць, усё можна адрамантаваць. Пахне згарэлым пластикам, карацей, радыё больш не працуе. Ага. А гандляроў нашых няма. Адпаведна, не атрымаецца адрамантаваць усё.
Просто таму, што рэсурсаў няма ў каго набываць. Ну, слухайце, калі гандляроў няма, то гэта ўжо дакладна зараз будзе фінал гульні. Фух. Возьмем батарэечкі, ліхтарык. Значыцца, зараз будзем збірацца у апошні паход. Дошкі, цвікі нам дакладна не спатрэбяцца. Металлолом таксама. Возьмем экстра пігулкі. Возьмем дробавік. Не ведаю, ці варта браць вінтоўку. Бляха, вінтоўку. Вы паглядзіце, мы доўгі час збіралі набойчыкі. У нас 30 набойчыкаў да паляўнічай вінтоўкі. І ўсё дарма. Мы з яе толькі некалькі разоў стрэлілі. Шкада насамрэч. Але не, браць мы яе не будзем. Возьмем... Ну, слухайце, набойчыкаў, пісталет мы набралі аж піпец колькі. Гэта хопіць на каго заўгодна. Каго б мы там не сустрэлі, мы яго знішчым ушчэнт. Таму што ў нас 17 набойчыкаў да драбавіка і да халеры набойчыкаў да пісталета. Возьмем на всякі выпадак паліва. Можа, там трэба будзе дапаліць якое-небудзь дрэва. Ліхтарык ёсць. Флары. Але не. Фларамі мы не паспеем скарыстацца, калі раптам што здарэцца. Адмычкі ёсць. Кіслародны балон. Дарэчы, як там справы ў музыкі? Сядзіць сабе? Усё ў яго добра. Няхай сядзіць. Ключик. Давайте возьмем ключик. І яшчэ паліва. Насамрэч у нас хапае паліва, каб калі што пражыць нават без гандляра яшчэ некалькі начэй. Але штосьці мне здаецца... Што гэта ўжо дакладна фінал. Сюды яны, дарэчы, не зазірнулі. Капкан усё яшчэ стаіць. Ну шо, пайшлі глядзець, што там з дрэвам. Давайте захаваемся на всякі выпадак. Апошні раз памацаем печ. Печ, якая нас абараняла доўгі час. І яшчэ адрамантуем сякеру. Ось так. І можа рыдлёўку. Яшчэ рыдлёўку адрамантуем і возьмем. Все, бачце, запакаваліся ўшчэнт. Узялі ўсё найлепшае, апранулі ўсё найлепшае, як нявеста. Ну, бывае сховішча. Божух, на яно ўжо як роднае. Кожны кут знаёмы. Ну шо, як тут справы?
Музыка ўсё яшчэ напружаная. Так, где наш заказчик? А, тут усё ў дыме. Ага, заказчика няма. Новый запис згарышча. Дрэва згарэла датла. Адчуваецца, што ўжо набліжаюся да канца свайго падарожжа. Няўжо гэта магчыма? Ну, зараз дазнаемся. Тут усё ў дыму. Карані ўсё яшчэ засталіся. Это ж таксама дрэва. Ні халеры не бачна. Але цяпер мы можам прайсці. І мы кудысьці прайшлі. І мы атрымалі ачыўку спаліць дрэва, якое размаўляе. Ну так, мы дакладна спалілі. Тут не паспрачаешся. Час не ідзе. Час спыніўся. О! Гэта ж шаша, глядзіце, шаша. З шчылін штосьці лезе. Але гэта шаша. Гэта там калека? Цемналессе. Перакрэслены надпіс Цемналессе, то бок гэта была назва населенага пункту Дарквуд. Дзень добры. А вы хто? Нешта не размаўляецца. Выбраліся? А, гэта вазок там стаіць. А гэта паўзе калека. Дарога дадому. Дзень добры. Старыц з сяла. Ён таксама спяшаецца да хаты. А, гэта людзі, але людзі ці то акамянелыя, ці то першапачаткова несапраўдны. А, гэта людзі з карэнняў. То бок гэта несапраўдныя людзі. Так, робіцца цёмна, дарэчы. Людзі скалапендры. Людзі карані. У асартыменце. Божухна, як прыгожа. Страшна, але прыгожа. Але страшна. Это нібыта адлюстраванне імкнення людзей выбрацца. Яны так хацелі выбрацца, што карані дрэва перанялі іхняе імкненне. Так. Мы нібыта туды? А тут што? Аўтамабіль. А, тут все. Тут лес.
Выбраліся, можа выбраліся, а можа і не. Ціртхе казала, што тут няма добрых канцовак. Правесці калеку у сэнсе для антуражу ён паўзе тым же шляхом, што і мы, просто што павольней. Дзіўныя адчуванні, вядома, дзіўныя. Час не ідзе, а ось ліхтарик разраджаецца. Сцены дрэваў. Ага, звужаецца тоннель. Мы кудысьці прыйшлі. Эпілог. Так мы выбраліся ці не? А, і мы зноўку ў сне. У нас няма нічога. Толькі мы. Так, мы ўжо ў эпілозе. Куды ісці ідзем? Куды незразумела, але ось там ёсць святло. І там нейкі гук. Просто ідзем, як ідзецца. О, проводы. О, слухайте. Мы вышли кудысьці, дзе няма лесу. Дякую, дякую. Ну я разумею, що ми во сне. Але ну як прыемна бачыць цэлы экран і аніводнага дрэва. Толькі звук чамусьці абрубіўся. Ну гэта дакладна сон. Асабліва з улікам таго, чым скончыліся нашы апошнія свядомыя дзеянні. То бок мы прыйшлі у нейкі глухі кут. О, это город? Дзень добры. І паляцеў. Як вашыя справы? Палянішка недаедзеная. Я спугнуў голуба, выбачаюся. О, працуе, глядзіце. Ой-ой-ой. Кайфова. Класікі. Ніколі я не разумеў. Дарэчы, таксама. Шматпавярхоўка. О-хо-хо, мы ўвайшлі ваўнутр. Дупа. Гэта мае сходы. Сусід. Божухна, я думаў, нябожчык, а гэта алкаш нейкі. Няхай сусід дапаможа капейкай. Ну, я б не супраць. Але ў мяне нават інвентара няма. Дзіце нам не будзеце. Пайшоў адсюль. Добра, іду адсюль.
Ну, 100%. За межамі лесу не можа быць звычайнага жыцця. То бок, хутчэй за ўсё, мы дзесьці ў сваіх успамінах. Дзень добрый. Дзень добрый. Кветочки. Вернися. Давайте повернемся. Час у нас не ідзе, мы нікуды не спяшаемся. А, нельга ўжо нельга. Так, я ведаю, што там каменьчык, што трэба штосьці кудысьці яго перакладаць, неяк цэліць кудысьці. Штосьці яны дзіўныя. Нібыта адчыняюцца, а не пхаюцца. Старая шафа. Я не дурны, я просто здзіўлены. Дупа. Дзеці з суседняга блоку. Заблокованыя з іншага боку. О, пачынаецца. Гэта ўжо не шматпавярхоўка, гэта ўжо тоннель. Але мы выкарысталі ключ нейкі. Які ключ мы выкарысталі? Нарэшце ўдома. Моя шафа. Гэта моя шафа. Снять плашч. Мы распрануліся. Ой, глядзіце, мы звычайны чалавек. А! Бляха, напужаў. Усю гульню мы забівалі сабакаў. І гэты на нас кінуўся, я натуральна спужаўся. Чаму не мышапавук, не ведаю. Чорна-белы рубін. Зламаны. Хацеў залутаць, але ў нас няма інвентара. Яшчэ шафа. Ключик. Тут у нас кухня, я памятаю. Кухонька. Нотатка. Суп. Подогрей сабе. Добра. Печ. Это не печ, это звычайная газовая плита. Только на ложах не націскай. Ну, мы зараз займаемся кулінарыяй. Хо-хо-хо-хо. Насамрэч ніколі не любіў лапшычны суп. Таму што лапша яна з часам рабілася, таму што макароны былі дуже невысокай якасці. Жарем. У нас зеленая зупа. Так. Тут у нас санвузел. Пральная машина с загрузкой зверху. Божухна! Зараз такого ўжо... Не, зараз такое робяць. Але не гэткага віду. Божухна, якая жудасная у нас была пралка. Як узгадаю, як маці вось гэтую ідзе праць гэта на цэлы дзень.
Жесть. Так само памятаешь, это просто жуда. Ледзьве стаю на ногах. Завтра трэба будзе прыняць ванну. Ну так, відавочна. Собаку спужала. Настолько ты не любишь гэткія супы. О, яны пхаюцца. Сярод начы прыйшоў, паеў супу і пачаў мэблю туды-сюды пхаць. Хе-хе-хе. Ну а чаму не? Дарэчы, на двары ўжо цёмна, то бок час усё ж таки ідзе. Не хвалюйся, я не буду тебе забивать. Ты меня не кусай, и я тебе забивать не буду. Честно. Все, сдается, все помацали. Настолько. Ну... І мой ложак. Упершыню ў гэтай гульні мы кладземся ў ложак і будзем зараз адпачываць. Упершыню, таму што нагадаю, у лесе у нас не было патрэбы ні харчавацца, ні спаць, мы не адчувалі голаду, смагі, нічога. І стому, відаць, таксама не адчувалі. Спим 8 гадзін. Мой ложак. Нарэшце. Я адчуваю, як падгінаюцца мае ногі. Гэта была цяжкае падарожжа. 64 дні. То бок, яны падлічылі, колькі дзён мы выжылі. 64 дні нелюдскіх пакут. А чаму у нас ёсць выбар? Я забыўся штосьці зрабіць? Ну, калі ёсць выбар, то хутчэй за ўсё мы штосьці забыліся зрабіць. Я ведаю, што мы забыліся зрабіць. Мы забыліся прыбраць, халера, рондаль з газу. Вы паглядзіце, яно ўсё яшчэ гарыць. Пачакай, трэба прыбраць з газу гэтую халеру. Там гарыць газ, я ж бачу. Як гэта націснуць? Халера. То бок, вы хочаце мне сказаць, што ўсё гэта быў перадсмяротны сон жэўжука, які памёр ад угарнага газу? Пачакайце, можа можна вокны адкрыць неяк? Ці можна дзвер адчыніць? Не хачу выходзіць. Халера. Гэтак памрэм, атрымліваецца. Дзверы насамрэч зачыняць няма сэнсу. Дарэчы, за вакном раней быў горад, а цяпер там не горад.
Гэта сабаку прыснілася, што яго гаспадар вярнуўся. Ну так. Сабака просіцца смачненькага. Вядома, трыдаць. Ну, слухайце, цяпер мне здаецца, што гэта максімальна дрэнная ідэя. Таму што, халера, я бачу, што яна ўсё яшчэ працуе, гарыць. Але, ну, відаць, гэта наш лёс. Давайте, ну, паспрабуем хоць дзвер зачыніць, каб менш газу да нас дабралося. Бяспека і шчасце. Дарэчы, за вакном сонца. Спім 8 гадзін, а можа і больш. А хутчэй за ўсё больш, таму што калі не спаць 64 дні, то 8 гадзін будзе недастаткова, каб выспацца. Go to bed in эпілог. Шум лесу доўга не даваў заснуць. Ну, я ж казаў. Стома перамагла, і чалавек заснуў глыбокім сном. Спаленае дрэва зноўку адчыніла дарогу дадому для ўсіх. Толькі трое выгнаных... гэта нашыя гандляры плачуць на яго попелу. Вовк супакоіўся, супакоіў свой вечны голад. Калі ён абгрыз усе косткі са скелета нявесты і адчуў сатысфакцыю. Ён захаваўся ў сваім сховішчы і прабавіў час, ганяючыся за ўласным хвастом. Няблага. Бабуля з курамі пакінула свой дом і вырушыла ў лес у пошуку зніклай сястры, якую з'еў воўк. Хлопчык, ну, музыка, тыжнямі чакаў павяртання нас. Аднаго разу люк да падземелля зноўку адчыніўся. І ён пайшоў у тунэлі, пакінуўшы сваю скрыпку. Петрык паляцеў. Ён пасміхнуўся, калі пабачыў у маленькім пластыкавым вакне свайго каспечнага карабля зоркі млечнага шляху. Ну, насамрэч мы ведаем, чым скончылася гісторыя Петрыка. Забарыкадаваная хата на балоце стала турмой для 3 дзяцей. Найстарэйшы пасля таго, як збег, быў замкнёны на ключ. Гэта сланы. І яшчэ доўга помню сваё адзінае падарожжа. То бок нам пералічылі важных персанажаў, з якімі мы маглі па-рознаму ўзаемадзейнічаць, і гэта паўплывала на фінал. Эпілог усё лухта. Ну так. Яшчэ што найменш на добрае праходжанне трэба прасіць, таму што ў нас было злое праходжанне. Мы абіралі ўсё злое. Адзінае, што не злое мы зрабілі, гэта мы дапамаглі Пётрыку. Але я не ўпэўнены, што гэта не злое было насамрэч. Мы зрабілі воўка шчаслівым, нашкодзіўшы ўсім. І мы зрабілі Пётрыка шчаслівым, але ён памёр.
Гэта фальшывая кацоўка. Я разумею, што гэта сон, гэта відавочна сон. Давай на стрыме. Ну, я не ўпэўнены, што у вас хопіць яшчэ на 40 гадзін. Магчыма, дарэчы, наступнай восенню мы пройдзем нанова, ужо дасведчаныя, і хутчэй гэта відавочна будзе. То бок мы вытрацім не 64 дні, а дзён 40-30. Толькі эпілог самы канец. Яшчэ 60 дзён. Я не заўважыў пару дробязяў. Ну, калі нам зараз дазволяць перагуляць, то мы перагуляем. Вось калі там ёсць сейф, то чэкнем. Так, паскорым. Гэта падтрымка, здаецца, патрыёнаў. А не, слухайце, каманда насамрэч моцная. На эпілог нас хопіць. Ну ось зараз паглядзім. Ціртхі там моцна лаецца, што мы практычна не прайшлі гульню. Зараз паспрабуем яшчэ раз. Мы не заўважылі нейкія дробязі. Ну, насамрэч, там, хутчэй за ўсё, яшчэ можна пашвэндацца з горадам. А, о, эпілог. Адразу на эпілог кінула. Пашчасціла. Вось мы ў лесе. Зараз мы з леса выйдзем. Упершыню пабачым, як выглядаюць халера палі. Божухна. Сапраўды вось уражвае у тым сэнсе, што уся гульня дужа клаўстрафабічная, і таму вось калі мы выходзім на поле, гэта сапраўды такое адчуванне нібыта відавочна яно лепш спрацавала, калі б у нас была магчымасць глядзець з вачэй. Але ось нават з улікам вось гэткай перспектывы выключна зверху, яно ўсё адно ўражвае. Парухаць мэблю, так мы рухалі мэблю. Відаць, мы недастаткова парухалі мэблю. Ля, якія кайфовыя. Толькі мне не падабаецца, што вось гэты гук абрываецца непрыемным чынам. Хоба, цяпер будзе няўдача. Пліту можна не ўмыкаць цяпер. У сэнсе, там ж супчык, які Ціртхі не любіць. Это сметніца. І паляцеў. Пачакайце. Зноўку сметніца. І зноўку лаўка. Але цяпер без гэтага самага. Я ўжо думаў, тут яно паўтараецца бясконца. Зноўку сметніца. Зноўку лаўка. Ага. У кухні павінна быць адкрутка, я не знайшоў. Каб табе ўся яжа на смак, як лапшычная.
Карацей, горад паўтараецца, то бок відавочнейша, супер відавочнейша, што гэта не сапраўдны горад. Все несапраўднае. Добрый дзень. Суседка. Суседка з першага паверху. Добрый дзень. Доброго дня, пані. А що ми тут робимо? Типовая забудова. Ну, яна ж не може паўтарацца ідэальным чынам. О, мы прыйшлі ў сутарэнне. Эге. І ў сутарэнні краты? А што гэта за краты? Ну, у сэнсе гэта турма ці што? Опа. Грыбочки. Вось гэта цікава. У нас уся краіна ў сне. Фактычны факт. Мы знайшлі хімерныя грыбочки ў сутарэнні. Не халеры сабе. О, адчынена. Радыё. Спи. Картопелька. О, джемик. Бяром. По радыё нам перадалі, каб мы спалі. Падазрона. Забудову на каменнай горцы не бачыў. Бачыў? Ну, то бок. Яна ўжо існувала. Калі мы жылі ў Менску. Штосьці бухае жудасна. Тыповае сутарэнне. Так, бачым дупу. Кохамоніку. Выселілі кагосьці. Падаецца мне, у першы раз яно было не такое бруднае. Ці мне падаецца? Можа, табе джеміку на пахмел? Выбачаюся, выбачаюся. Дзіўна, што яго ніхто не скраў. Хе-хе. Тыпова. Так, не спяшаемся до хаты. Спачатку давайте пашвэна. Все ж бачыце, за вокнамі горад. Але калі мы заходзім дадому, там з'яўляецца лес. Вітанкі, вітанкі. Вось, бачыце, горад. Кветкі, кветкі. Ну так хоррор, гэта літаральна хоррор. Максімальна ухваляю.
Так, темно, ни холера не бачно. Дупа. Темный коридор. Заблоковано з іншого боку. Шкода, що ми не можемо бити кулаком. Сюди пролізти не можемо. Але, здається, там некие дивні гуки. Так, это наша хата. А тут у нас что? Ага. Суседский велосипед. А чому яно адчынілася? Это не мое житло. Мы открыли... Адчынілі ключом не першую, а другую. Пасля гэтага адчыненая засталася толькі вось гэтая другая. Ну, карацей, ну, супер відавочна, што гэта сон. О, я забыўся, што мы можам бегаць. Нарэшце. Так, шафа. Распранаемся. Вітанкі. Зноўку ты мяне напужаў. Мне падаецца, ці з-пад мэблі тырчаць карані. Гэта ж халера карані. Гладзілі мы ўжо яго. У мінулы раз гэтага не было. Мы соўкалі мэблю, і іх тут не было. Алло. Карэнь вырастае з падлогі. Я вам сур'ёзна кажу, гэтага не было. Ну, я нават на запісе перагляджу. Гэтых хлопцы таксама не было. Я ж все пераглядзеў. Ці пачакайце. Вы хочаце сказаць, што ўсё гэта здарылася праз тое, што я паеў супу? Добра, выпрастоўваеш. То бок мы прыйшлі сюды соўкаць мэблю пасля таго, як паелі, і праз гэта мы гэта ўсё не пабачылі? Сур'ёзна? Так, нельга голымі рукамі. Вось цяпер шукаем адкрутку. А, то бок гэта яшчэ залежыць ад таго, якую дзвер зайшоў, сур'ёзна? І з-пад печы таксама карэнне. Так, не чапаем суп, бо пачаў даследаваць горад. Радыё паслуха. А, магчыма. Тумба пад мойкай, адкрутка. Выдатна. Не ўжываем супчык. Магчыма, цірткі мае рацыю. І тут нібыта цяпер святло не запальваецца, таму што
Тут цёмна неяк. Окей. Атрымалася. І што? А, то бок мы цяпер разумеем, што мы ў сне, таму што там карэнні варушыцца. А, будзем вырываць зараз карэнні паўсюль. Панелькі гэтыя. А што робіцца? Дзе яшчэ засталося? А, мы глядзім, куды корань ідзе. Жонка заб'е. Відавочна, гэта ж трэба зрабіць і тутака. Ох, матка боска. Уяўляеце, колькі рамонту цяпер трэба? Так, ну цяпер і спаць неяк не хочацца. Святла няма. Ліхтарак нам скарыстаць не даюць. Рухаем мэблю, мяняем падлогу. Я ўжо жартаваў пра Sims, таму што на рух мэблі моцна завязаны геймплей. Мы з дапамогай гэтага робім барыкады, каб ноччу выжываць. Нам падсвечваюць ложак, то бок нам трэба ўсё ж такі да ложку ісці. Трошки касметычнага ремонту. Ну шо, мы подлогу вырвали. Теперь можно и супчику поесть. Ці як? Ці что? Не умыкаем. Ну що, тепер, вирвавши подлогу, все ж таки треба яшчэ раз легче спаць? Прыглядзецца. На светло-коричневой конструкции с фанеры я заўважаю знаёмыя рысы. Заглянуть под ложек. Зазирнуть. Засунуть руку. Холод, серость, торкаюся ад чагосьці шарпатага. Перасунуть ложек. Ага, а что у нас под ложком? Зараз дознаемся. Там тоннель. Погнали у сапраўдную концовку.
Калі на нас зараз спусцяць сотню харацынаў чорных, і я трошки напружуся. Не, было відавочна, што гэта быў сон. Але вось цяпер у нас атрымалася прачнуцца, атрымліваецца. Мы голыя. Жонка спіць. Сціскае ў далоні ляльку, напханую саломаю. Настала ноч. А, гэта калыханка. Дзень добры. Ідзем уздоўж каранёў, атрымліваецца. О, а можа мне апрануцца? Мне бы апрануцца. Старая вопратка, знішчаная часам. Людзі спяць у асартыменце. Некаторыя ўжо памёрлі. Бліскучы каменчык. О, глядзіце, там глыбока б'ецца сэрца. Кайфова. Стрым 18+. На апавяданні Стругацкіх ужо і не памятаю, на аснове чаго гэта магло быць. Сухое карэнне. Там унізе ў бездані штосьці варушыцца. Нябожчыкі. Ага, мы кудысьці прыйшлі. Мы працягваем ісці па бліскучым каменьчыкам. Мяне ахоплівае прыемнае цяпло. Тут хтосьці моліцца. Дзень добры. А гэта абавязкова? Яшчэ моляцца. Істота. Ігдрасіль? Ну, нібыта. Я стаю перад велічэзнаю істотою, пакласці далонь на істоту. Грыбы чужапланетныя істоты з хорараў і медузы. Максімальна ухваляю. Я адчуваю, як мяне паралізуе супакойлівае пачуццё бяспекі і шчасця. Тудыма-сюдыма, шум далёкіх дрэваў. Я адчуваю, што павяртаюсь да сябе, да свайго памяшкання, да комнаты з вакном і ложкам. То бок гэта халера ў нас робіць ілюзію. Доўгі нізкі гул даходзіць да мяне ў глыбіні гэтага прастору, які наўкол мяне. З'яўляюцца невызначаныя брылі. Іх абрысы размываюцца і выслізгаюць кожнага разу, калі я намагаюся засярэдзіць на іх увагу. Я адчуваю чыюсьці прысутнасць высока надо мною. Ты хто?
Чапаеш тут усялякае. Я яшчэ і магу з'есці. Мяне залівае бліскучая бялізна, што пульсуе. З усей сілы сціскаю павекі, але бліскучая бязмежнасць працягвае мяне сляпіць. Ты шо хочаш? Засляпляе мяне. Выбухае яскравасцю і трымціць. Холод пустаты, які замест цяпла холод. Не, ну ты пачакай, мы не даразмаўлялі. Ты хто такі? Ага. Адчуваю, што вяртаюся да сябе. Не, ну вяртацца да памяшкання з комнатай в акном не хачу. Адчуваю спакой. Адчапіся. Шосці я не разумею, як з ёй размаўляць. Шаноўныя, а вы чаму не спіце? Чаму вы такія бадзёрыя? Дуже широко посміхаецца. А гэты проста стаіць, глядзіце. Спужалась. Ухваляю. Так. Калі прыбраць далонь, мы адключаемся ад яе. Але на нашыя пытанні яна не адказвае. Давайте паспрабуем працягваць прыслухвацца. Што ты? Чаго хочаш? Што ты? Чаго хочаш? Сэрца як, ну так хорары менавіта пра гэта? Так, мне здаецца, ці штосьці змяняецца? Давайте яшчэ некалькі разоў запытаемся. Не хоча яна нам адказваць. Скатыняка якая ігнаруе. Калі прыслухвацца, гэта нам нічога не дае. Калі забраць руку, мы проста адключымся. Паспрабуем нічога не рабіць. Даводзіць няшчасную ціркі. Мы вяртаемся ў нашае памяшканне. Не тое, каб я хачу туды вяртацца. Нарэшце я магу адпачыць. Вогнемёт на падлозе? Так. В сэнсе, нам яшчэ раз праходзіць эпілог, ці што? Я не знайшоў вогнемёт. Капец.
Не, ну мы мусім гэта зрабіць. Калі сапраўдная канцоўка ў тым, што мы спальваем мясцовае басство, гэта ідэальнае завяршэнне злога праходжання. Таму мы мусім гэта зрабіць. Бляха, крыўдна. То бок спачатку бяжым у сутарэнні, слухаем радыё. Ну, то бок нам трэба затрагерыць. І так чакалась жа, калі, ну, і ось я і кажу, що сабацёр, сіртхе сабацёр, але ўсё адно дзякую. Таму што інакш я б тут і спыніўся, а тут і вось яшчэ сколькі контенту, як выявілася. Спойлерыць не хацелася. Усё ж такі, бачце, я няўважлівы. Ну там сярод вось гэтых аголеных жэўжыкаў ні халер не бачна было насамрэч. А хто туды прыцягнуў вагнямёт? Цікава. Хто ж ці ж прыцяг? А, у аднаго жэўжыка якраз яго трэба адабраць. Жосць. О, гэта можна скіпаць. Распрацоўшчыкі ведалі. Распрацоўшчыкі ведалі, што нам захочацца скіпнуць. Халера. О, і нават тытры можна скіпнуць. Дзякую, дзякую, распрацоўшчыкі. Так, дубль 3. Мы мусім скончыць гульню максімальна злым чынам. Таму што злое праходжанне. Дрэва двойчы абвяло вакол пальца. Ну так. Ну, яно не той, каб абвяло вакол пальца, яно просто не дазволіла сябе знішчыць. Вось у чым прышпеў. Так-то я разумеў, што яно несапраўднае, але... Ну, няхай. Я ж стомлены. Можна і адпачыць. А, можна ж бегчы, дакладна. Я ўзгадаў дужа карысную магчымасць. Бегчы. Больш таго, у нас... Мы не... А, не, мы не стамляемся. Ці стамляемся? Халера, мы стамляемся. То бок бясконца бегчы нельга. Шпацыр 2 гадзіны. Ну, ось прыблізна так яно і ёсць. Але ўсё ж такі нюансы канцоўкі, завязаныя на эксплоринг, гэта моя павага насамрэч. Вы ведаеце, як я стаўлюся да эксплорынгу і тое, што яны вось гэткім чынам зрабілі хітрык. Гэта супер кайфова. Красавельчыкі. Дзень добрый. Давайте пройдзем некалькі блокаў, каб упэўніцца, што яно паўтараецца. Я просто не ведаю, што менавіта трыгерыць вось гэты прышпіл. Потым ідзем. Хоба. Там мы яшчэ з суседкай размаўлялі. Вітанкі. Добрый день. Потым сутарэнне. Нам трэба ўверх. І трэба там грымаць. Вось тут забираем джемик.
А, джемик. Бульбочка і радыё. Праз радыё размаўляла тое дрэва, і гэтае дрэва, атрымліваецца, таксама размаўляе праз радыё. Яно нам кажа: спі. Вельмі спадабалася канцоўка. Фальшывая канцоўка для няўважлівых, ну, бляха, шыкоўна насамрэч. Так. Вітанкі, сусед. Не трэба на нас лаяцца. Зазірнулі сюды. Кахаем Моніку. Дупа. Лісапед. Дзень добры. Кветочки. Шафа. Вось глядзіце, мінулы раз мы адчынілі адразу першую ж дзвер, і яна адчынілася. На наступны раз мы падышлі да другой дзвяры. А зараз давайте да трэцяй паспрабуем. Вось пройдзем міма лесапеду. І яна таксама адчыняецца. То бок любая дзвер, у якую мы тыркнемся, будзе нашай. А ўсе іншыя ў той момант ператворацца на не нашыя. Бляха, каранёў няма. Ну ты сур'ёзна. Эпілог. То бок бегчы нельга, атрымліваецца. Окей, не бяжым. Окей, няхай. Окей, добра. У сутарэнне зайшоў. Зайшоў у сутарэнне, паслухаў радыё, забраў джемік. Радыё нам сказала: ідзі спі. Окей, зараз зробім все тое ж самае, толькі не будзем спяшацца. Таму што вось паспяшаліся і вытрацілі 5 хвілін дарма. Бляха, магчыма. Магчыма. Магчыма, сапраўдная канцоўка адкрываецца толькі пасля перапраходжання і несапраўднай. Ну, зараз паспрабуем не спяшацца. І калі зноўку не будзе каранёў,
Паспрабуем паспаць. Тут така у нас голубы. Витанки. Я даем паляницу. Давайте мне. Не? Ну добра. Ну так, песня Саяна. Нібыта зусім не для твича. Там есть функция отключения гоэротики. А что у выніку застанется? Коли отключить-то? Прохождение черного экрана. Хе-хе-хе. Окей, сметник на месте. Идем. А, яшчэ хтанічныя грыбы, сапраўды. Окей, зараз зберем яшчэ хтанічныя грыбы. Дякуй, Тэншык. Акром радыю яшчэ хтанічныя грыбочки. Дзень добрый. Так, ну шо, ідзем. Сутарэнне. Сутарэнне у нас шмат працы. Па-першае, грыбочки. Па-другое, джемик. Смачно есть бульбочка. Ого, бульбочка. И радую. Для грибов за кратами тень стоял. Насамрэч ізі. Увогуле я трошки не разумею, що гэта за сутарэнне, дзе дзверы краты. Спы. Спаць? Окей, пойдзем спаць. Пасля гэтага самае тое паспаць насамрэч. Калі б гэткае са мною здарылася ў сутарэнні, я б, дакладна пайшоў бы спаць. Шо, бляха? Это шо там ляжыць, глядзіце? Бляха, не бачна. А, гэта крэсла. Так, паштовая скрынька. Моя знаходзіцца тутака. О, а я гэта не знаходзіў. Паштоўка ад бацькоў. Потым прачытаю.
Ну, я, до речі, гэта не знаходзіў. Кахаем Моніку. Іх выселілі. Здорово, сусед. Дзіця плача. А увайсці можна? Пайшоў геть. Ох! Ні халеры сабе. Вау! Вау! Дурна Мегера. Дык там дзіцё ляжыць эмбрыён на падлозе. Дурна Мегера, ты шо? Першы, хто того швендаўся па канцоўцы, ну, слухай, я нават не шкадую, таму што мы ось тут праз мае фэлы шмат чаго цікавага дазналіся. Вітанкі! Чацвёрты раз вітанкі. Кветачкі, кветачкі. Шафа. Стары дыванок. Ну вось зараз мы пашвэндаліся і знайшлі новыя, нават жахлівыя рэчы. Дзесьці вось тут гаманяць. Ну, слухайце, калі пасля гэтага нам не дадуць зноўку пакалупацца ў каранях, я нават не ведаю. Так, вось першая. Давайте сёння зноўку зойдзем у другую. Тут лесапед. У Стиме песня Саи цензурованная, у Гоха оригинальная. То бок стымаўскую песню Саи я могу постымить, постримить. О, ёсць карані. Хе-хей, вітанкі. На месцы карані. Карані з-пад падлогі. Ну, слухайце, сапраўды мы столькі хто не пабачылі за гэты заход, што не дзіўна. Яшчэ карані. Шафа. Ключик. Сварочваем. І зараз будзем выламваць панелькі зноўку. Цікава, абавязкова ўсе выламаць? Як мінулы раз. Бегаць, дарэчы, нельга. Варушыцца. Робіцца цёмна. А пёсель, дарэчы, дзе? А куды падзеўся шчурак? Усю хату раскурочым. А, нататку трэба пачытаць. Дзякую, дзякую.
Размаўляць з намі яно не хоча, значыцца, зараз будзем паліць яго вогнемётам. Зараз на твічы ідзе адзін стрым Саі. Прышпільна. І зноўку гараж. Зноўку прачынаемся. Саю, а не гэты ваш гараж. Калі-небудзь мы зладзім сезон візуальных навел. І тады, вядома, будзе Сая. Зараз у нас point-and-click зіма. Так, зноўку мы у негліже. О, і мы можам бегаць. Выдатна. Можам бегчы. Усё адно стамляемся, дарэчы. Не падаць. Грубае карэнне. Докі-докі. Так. Докі-докі. Зноў ж такі. Калі зладзім... Бліскучы каменчык. Калі зладзім візуальна-навальны сезон, то докі-докі там таксама будзе. Даволі прышпільная арыгінальная халера. Ну, насамрэч, у мяне не той, каб шмат досведу. Можа, гэта і не надта? Воу. Не магу разбудзіць. Можа, яно не надта арыгінальна, але мне падалося даволі арыгінальным. Так. О, лекар? Сур'ёзна? Мы ж цябе забілі. А, ну слухайце, у яго адстрэленая галава. То бок усё даволі кананічна. Гэта дзікун, у яго ёсць рогі. Матвей? Матвей нейкі. Дзяўчынку, яйку... Не. Дзяўчына ў шкарлупцы. Чалавек штосьці кажа ўва сне. Пакінь. Паспрабуем забраць металічны прадмет. Пакінь. Я пазнаў яго, гэта адзін з нас. То бок з вайскоўцаў, таму што, як я разумею, мы ўсё ж такі былі вайскоўцам сярод тых, хто зладзіў карантын той мясцовасці. Пакінь! Ты мяне чуеш, я не дазволю табе яе забіць. Ёй боляча, ты ёй рукі адрываеш. Дай сюды. Пакінь! Хо-хо-хо!
О, блескучий каменчик. Хо-хо-хо. О, идите в сраку. На гэтым мы ўсё скончым. Усім спаць, усім адпачываць. Ну так, заб'ю вас усіх. Гэта трэба скончыць. Ай, штосьці горача мне. Здаецца, мы апякліся трошкі. Нарэшце зладзім інферна. Ну так. Гэта помста за тое, што мы эпілог ужо 4 разы прайшлі. Як на мяне, ідэальнае завяршэнне злога праходжання. Вось проста як след. Размаўляць з намі ён не захацеў. Спаліць. Забіен. Величезный пожар. Не прочитал. Величезный пожар здарыўся. Спаліць басство. Ёсць у нас ачыўка. Вагонь паглынуў апошнюю дарогу, якая вяла да сярэдзіны лесу. Троица, ахопленыя смуткам, нават не намагаліся ўцячы. А, мы спалілі лес. Мы спалілі, халера, лес. Сланы нават пад загрозай полымя не пакінулі свайго дому і таксама, відаць, згарэлі. Музыка застаўся адзін у старой халупе без шансаў уцячы. Бабка Курка пайшла шукаць сястру і заблукала. І калеку мы таксама спалілі. Не ўсе загінулі. Хтосьці выжыў, шаноўныя. Петрык. Ну Петрык паляцеў да зорак. Петрык выжыў. Сфармулюем гэта так. А што здарылася з ваўком, невядома.
І мы спалілі ўсё. Усё і ўсіх, акром Петрыка. Гэта супер злое праходжанне, просто вось жух. Нават не ведаю, што можна зрабіць яшчэ больш злое. Нават не ведаю. Дзяўчына ў шкарлупцы найбольшае ўражанне пакінула. Файна. Чэкнуў. Зацікавіла. Ну што, шаноўная, гімнастыку запясцяў зараз буду рабіць. А цяпер мы пойдзем паглядзім, ці застаўся яшчэ хтосьці на твічы. Каточак ёсць? Ой, каточак ёсць. Панянна, ну пойдзем да каточка. Каточак баратраўму катае. І халеры сабе. Вось гэта цікава. Велічэзны дзякуй усім. Мы з вами трошки засядзеліся сёння, але мы прайшлі гульню. Прайшлі гульню на некалькі канцовак і зладзілі максімальна злое праходжанне, ось наколькі яго можна было зрабіць злым. Ці ты спіш і дрэва цябе паглынае, ці ты забіваеш усіх і сам паміраеш. Ну так. Але ну мы зрабілі, так бы мовіць, ласку сусвету, у тым сэнсе, што вось гэты хтанічны лес, які душыў зямлю і нас, ён знік разам з намі. Дзякуй за віншаванні. Прымаю віншаванне. Што далей? Ну, у нас працягваецца point-and-клікавая зіма. Мы учора дапрайшлі Грым Фанданга. Адпаведна, на наступных выхадных мы пачнем праходзіць міст. Калі мы будзем занадта хутка ісці, то пасля таго, як мы пройдзем міст і гараж, у мяне яшчэ ёсць, напрыклад, крэдл, яшчэ ёсць, напрыклад, машынарыум, point-and-клікаў, ось столькі. А зараз все, зараз пойдзем адпачываць, святкаваць. Пойдзем рэйдам да каточка. Дзякуй усім і сустрэнемся заўтра. Не, ну дзве гульні, вось мы праходзілі адначасова Грым Фанданга і Дарквуд, і трошкі цяжкавата, трошкі нязручна. Ураджанні блытаюцца. Так, дабранач Тэншык, дабранач Пюрбай, Дзіртхе, дабранач усе, хто даглядзеў да гэтага моманту. Паляцелі адпачываць.